нас спільні, а часом і агресивні сусіди, які використовують будь-який винік супроти нас. Ранее мог быть водитель автобуса сказать, я на свинячей мове не разумею. То, что говорят, что там была насильственная белорусизация, это, я считаю, такой миф, который очень сейчас культивируется и которому это очень выгодно, чтобы это культивировалось, засаживалось. Маріуполь, місто, яке звільнене українськими збройними силами від російського загарбника, на сьогодні жодного російськомовного класу, де було тільки із 100 шкіл одна українська. У нас великий плюс, який ніхто не знищить, який нам треба от зараз говорити про це. Держава білоруська, це не значить, що ми обов'язково всі в кожній ситуації повинні говорити по-білоруськи. Так тепер нема в світі ніде. Але ведати мову і шанувати її хоча б. У першей половине 19 стагоддзя россияне не ведали, что такое белорусская мова, что такое белорусы. Это была для них экзотика. Олег Трусов говорив, що коли він перейшов в житті на білоруську мову, то бабуля заплакала, каже, тебе ж заб'ють. Гэта Белсад. Я вітаю ўсіх тых, хто выбраў сёння нашу адкрытую дыскусію, нашыя гістарычныя інтэлектуальныя шпацыры па багатаму мінуламу нашай Беларусі, таксама нашай часткі Еўропы. Гэта інтэрмарыум на тэлеканале Белсад. Я Павел Мажэйка. Вітаю вас. Сёння наша праграма, наша размова не будзе тычыцца нейкай канкрэтнай гістарычнай падзеі ці гістарычнай даты. Але з нашымі сённяшнімі гасцямі мы будзем размаўляць пра бітвы і войны, пра бітвы і войны за мову. І я рады вітаць сёння ў нашай студыі Алену Маркаву, доктара гісторыі, выкладчыка Карлавага універсітэта ў Празе. Вітаем. Сергея Запруцкага, дацэнта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Вітаем вас. Лявона Баршэўскага, філолага, педагога, палітыка і таксама перакладчыка. Рады вас бачыць. І Віктара Майсенку, доктара навук, прафесара Жытомірскага дзяржаўнага універсітэта імя Франка. Вітаю вас. Добрый дзень. Перш чым мы пачнем нашу размову, я прапановую хвілінку вашай увагі на экран. Нават выпадковага позірку на гістарычны шлях беларускай мовы дастаткова, каб напісаць таўшчэзную манаграфію па дыскрымінацыі народа ў геаграфічным цэнтры Еўропы. Дзяржаўная моўная дыскрымінацыя беларусаў мае працяглую гісторыю, якая вымяраецца стагоддзямі. Знешне ўсё выглядае прыгожа. Вельмі. Першыя ўсходнеславянскія дыялектныя рысы, якія стануць асновай беларускай мовы, пачынаюць фармавацца з канца 11 стагоддзя. У пачатку 13 стагоддзя ў пісьмовых помніках ужо адрозніваюцца 3 ўсходнеславянскія мовы, кожная са сваімі асаблівасцямі – беларуская, украінская і руская. Гэтае раздзяленне трох моў стала сведчаннем этнічнай самасвядомасці і стварэння беларускага народа, то бок беларускай мове, 1000 год. Залаты век нашай культуры і мовы 14, 15, 16 стагоддзі быў настолькі даўно, што падаецца нерэальным, міфічным, прыдуманым, каб і ў нас быў свой пачэсны пасад між народамі. Беларуская была афіцыйнай мовай канцылярыі Вялікага княства Літоўскага. На ёй размаўляла ўся ўлада ад палітычнай і рэлігійнай да фінансавай і культурнай. Пісаліся велікакняскія дзяржаўныя дакументы і літоўскія статуты. На ёй вялі афіцыйнае і прыватнае ліставанне, судовую практыку, заключалі гандлёвыя пагадненні. Але дзе ўсё гэта знікла? Чаму нашыя суседзі не ў лепшых варунках, але настваралі за ўсе гэтыя стагоддзі сотні, тысячы прыкладаў, што іх мова жыла, жыве і квітнее? А мы цешымся з адзінага верша міфічнага Паўлюка Багрыма, шукаем патаемнага сэнсу ў мужыцкай праўдзе і перадаем з пакалення ў пакаленне, як мантру Багушевічава «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі». А можа, гэта была нейкая іншая беларуская мова? Можа, ўсё, што мы маем сёння, гэта сапраўды 20-е стагоддзе?
Богданович, Купала, Колас, Генюш, Барадулін, Някляєў. Няма нічога дрэннага, каб сказаць сабе. Так, мы нацыя, якая паўстала дзякуючы падзеям 20-го стагоддзя. Няважна, кім мы былі раней, кім лічылі сябе нашыя продкі. Важна, што сёння ёсць Беларусь, і мы грамадзяне менавіта гэтай краіны. Але з другога боку, калі так, то чаму беларускую мову кожная новая ўлада спрабуе забараніць і выдзерці са штодзённага ўжытку? І царская Расія ў 19 стагоддзі, забараняючы друкаваць любую літаратуру па-беларуску, альбо міжваенная Польшча, зачыняючы ў заходняй Беларусі беларускія школы, альбо Савецкі Саюз, вынішчаючы ў 1930-е гады 90% беларускай інтэлігенцыі. Пытанне беларускай мовы для тых, хто прыходзіў кіраваць беларускімі землямі, заўсёды мела вялікае значэнне. І ніколі ціск на яе не спыняўся з боку польскай і расейскай, а пасля савецкай мовы і культуры. Ну так, гэты сюжэт цяжка назваць такім гістарычным, навуковым, больш нагадвае крык душы, але такая ў нас тэма. Спадар Левон, да вас будзе першае пытанне. Вось у кастрычніку стартуе перапіс насельніцтва, чарговы перапіс насельніцтва. Шмат пытанняў, якія маюць задаць перапісчыкі. Ці хутчэй, адзін з блокаў, які найбольш важны, найбольш выклікае такіх сумневаў ці надзеяў, гэта блок, прысвечаны мове. Шэраг розных арганізацый, у тым ліку наш канал, пачалі ту кампанію беларускамоўная, якая павінна ці захвоціць грамадзянаў Беларусі называць сваёй мовай роднай беларускую. На ваш погляд, чаму так важна, каб у гэтым перапісе як мага больш людзей назвалі сваёй роднай мовай беларускую? Я думаю, что это важно не столькі, может быть, для нас самих. Мы сами тут разберемся з гэтай сітуацыяй, але у нас пільныя, а часам і агрэсіўныя суседзі, якія выкарыстаюць любы вынік супраць нас. І гэта самае небяспечнае. Галоўнае не сам абсалютны вынік, а дынаміка. Бо калі ў 90-е гады 37% назвалі, у 99-м годзе 37% нашего насельніцтва сказалі, што яны дома карыстаюцца беларускай мовай, это быў палітычны выбар. Гэта было на хвалі адраджэння, на хвалі такой палітычнай хвалі, насуперак рэжыму. Было спадзяванне, што рэжым доўга не працягне. І многія людзі, я ведаю, якія не валодалі беларускай мовай, але вот на зло ўладзе яны сказалі, што вот у нас мова не проста родная, а на якой мы гаворым, гэта беларуская. Бо гэта наш такая тарча абарончая, шчыт абарончы перад... Безумоўна, безумоўна. І за гэтым будуць пільнаваць суседзі, асабліва тыя, якія чакаюць вот нас прыгрэбці да сябе. Адразу скажуць, што бачым, якая дынаміка. У 99-м 37, у 2009-м там 20%, а теперь будет калі 7 ці 6. Вот чем вам не доказ, что все тут, так сказать, нема ніякіх беларусаў. Спадар Віктор, вось да вас пытанне ў сувязі з тым, што сказаў спадар Лявон Баршэўскі. Глядзіце, в Украіне сітуацыя нашмат лепшая з мовай, чым у Беларусі, але гэта таксама не уратавала ад вось гэтай агрэсіі вайсковай з боку Расіі. От щодо, дякую за запитання. Я з вашого дозволу українською буду. Добре? Наша агресія, відповідно, як раніше думали, із братнім народом, і війна з братнім народом, ну тепер уже всі знаємо, що народ не братній, торкнулася тих регіонів України, де російську мову після перепису назвали більше 50% рідною і повсякденною. Луганська, Донецька і Крим. Тобто мова не стала зброєю і щитом. Дніпропетровська вже 52, Харківська 54. І ворог сюди не зайшов. Мова стала щитом. А Луганська, Донецька 18, десь там 30%, ну і Крим взагалі. Тобто мова не захистила. Виніки перепису,
як сцвярджае сацыялінгвістыка, сацыялогія, это вельмі грубы інструмент. В сэнсе, ён не дае магчымасці установіць рэальную карціну, таму што людзі вельмі Чалавек часта... выбірае сам, што адказаць. Так, чалавек выбірае сам, што адказаць, і гэта яго права, несумненна яго права. І на гэтай падставе можна не ведаць мовы або не карыстацца ёй, а назваць яе роднай. А з другого боку, ну вось калі, напрыклад, що ў нашых умовах і ва ўкраінскіх, і ў беларускіх у нас ёсць такое вельмі нарматывісцкае стаўленне да беларускай мовы, да ўкраінскай мовы, калі ўзнікае дыскурс суржыка, дыскурс тарасянкі, і мы ведаем, што калі чалавек гаворыць на дыялекце, у яго там сустракаюцца нейкія словы, ён запросто можа сказаць, я гавару на трасянцы, я гавару там па-руску гавару і так далей. В сэнсе, наша грамадства вельмі строгае з пункту гледжання датрымання нарматываў літаратурнай мовы. І гэта, між іншым, не карысна падчас перапісу, таму што, па-першае, частка людзей лічыць, што ай, мы не ведаем беларускую мову. Ён памыляецца, чалавек можа памыляцца ў нейкіх там, ну, можа быць, важных рэчах, але ў яго сядзіць комплекс, што ай, у школе мяне ўвесь час папраўлялі, а я там не ведаю. А трасянка, на ваш погляд, гэта крок, гэта пераход, такі паступовы пераход да рускай мовы, ці все ж такі гэта, наадварот, абарончая рэакцыя? Чалавек хоць неяк там, але... Па правдзе сказаць, трасянка гэта такая велізарная тэма, і сказаць за адзін сказ нешта вельмі складана, ну, але гэта натуральны стан. Рэч у тым, што калі сутыкаюцца мовы дзве ў кантакце, беларуская, расійская, украінская, расійская, то міжволі будзе ўзнікаць вось такая нейкая практыка, калі элементы адной мовы трапляюць у іншую мову. Але гэта трагічны стан для беларускай мовы? Ён непазбежны, яго можна павярнуць і ў адзін бок, яго можна павярнуць у другі бок. Можна сказаць, што расянка гэта прамежкавы этап да знікнення беларускай мовы. А можна сказаць, што трасянка гэта магчымасць, перспектыва для людзей, якія... Ну, вы як ацэньваеце? Ну, гэта і тое, і другое. Суржык гэта хвароба, і трасянка гэта хвароба для мовы, як такі прамежны этап, дзе сустракаюцца две моўныя сістэмы. От руская і украінская, руская і беларуская мовы. Хваробу трэба лечыць. Хваробу лечыць трэба законамі. От украінцы усю сваю прасветніцкую дзеятельнасць сколькі не рабілі, сколькі не было спробаў, чтобы падняць гэты працэнт размаўляння роднай мовы украінскай мовай, пакуль не паявіўся закон, датуль і процент украинско-мовных громадян Украины был невелик. И вот этот вот закон, может, еще и он и недосконалый, такий, як би хотів кожен українець. Але цей закон уже регламентує відповідальність за порушення. Гdy раней мог бути водитель автобуса сказати, я на свинячій мові не розумію, то за гэта зараз прираўніваецца за украінскім законодаўствам до того, што да наругі над гімнам, над прапарам і над гербом. А гэта крымінальная адпавядальнасць. Для усведамлення свайго такого дзяржаўнага мыслення і чтобы яго аб'яднаць з мовай, вот для Украины была, как бы это не парадоксально звучало, вот война России против Украины, полова насельніцтва, которая говорит в повсякденні на російській мові, я певен, що яны запишуть у графе «родная мова» українська мова. От внутрішній спротив зараз в українців справді зашкалює, і відповідно Маріуполь, місто, яке звільнене українськими збройними силами від російського загарбника, на сьогодні жодного російськомовного класу, жодного російськомовного першокласника. Де було тільки із 100 шкіл одна українська. Ви закранули важний момент. Я хочу питання задати Олені Марковій. Питання самоідентифікації. Ось ці може рускомовний, скажімо так, громадянин Білорусі, який щодня уживає виключно білоруською мовою, ці може він собі рускою мовою, ці може він собі ідентифікувати
як білорус. Не тільки по місці проживання і по там, як це сказати, печатці у паспорті. Вопрос такой очень категоричный. Я бы так не стала, наверное, категорично и отвечать. Вообще, как бы, идентификация возможна, потому что если мы говорим, например, о теоретиках национализма, они говорят, что да, существует там гражданская нация и существует культурная нация. Культурная нация — это значит, что человек идентифицирует себя по тому, как он говорит, на какой мове размовляет, какую культурное наследие он, значит, идентифицирует себя. С другой стороны, можно сказать, что есть и гражданская нация, но человек идентифицирует себя по тому, какой у него паспорт, что вот да, я родился здесь, я разговариваю на белорусской мове, но у меня синий паспорт, и я патриот, да? Ось калі сёння паўстае, скажем, дыскусіі пра тое, як пашырыць ужыванне беларускай мовы, то часта людзі, якія сумнююцца, альбо адкрыта, скажем, праціўнікі гэтай ідэі, кажуць пра то, што не паўтарайце так, як было в 90-е гады, калі называюць это гвалтоўнай беларусізацыяй. Вы, Алена, в сваіх працах якраз даводзіце іншы погляд, што не было ніякай гвалтоўнай беларусізацыі, а было тое, што людзі проста нармальна, натуральна, прыродна ўспрынялі. Я совершенно согласна. То, что говорят, что там была насильственная белорусизация, это, я считаю, такой миф, который очень сейчас культивируется, и которому это очень выгодно, чтобы это культивировалось, засаживалось как такой исходный вариант. Ну да, это же будет насильная ломка. Да, конечно, языки разные, я согласна, но я по роду своей деятельности как историк работаю в архивах, и когда я сейчас раскрывала эти папки запыленные, и там были письма. То есть большое количество писем, которые посылали обыкновенные люди, потому что правительство, когда оно перед тем, как оно приняло закон 26 января 90-го года о том, что белорусский является государственным, оно попросило граждан обсудить. И этот проект опубликовали. И письма рабочих, трудящихся, извиняюсь за советскую такую терминологию, значит, граждан, они направлялись в Верховный Совет, и их мнение учитывалось. Когда я приступала к изучению этого вопроса, я подумала, что да, наверняка там будут прекратите безобразие. Ничего подобного, ничего подобного. Большинство абсолютное писем было где-то 90, я не знаю, 6%, я их сейчас подробно анализирую как раз, потому что я считаю, это очень интересно. Они были за белорусскую мову, и там были аргументы, что да, возвращается историческая справедливость, и да, сложно, но мы готовы. И самое интересное, что были письма и на русской мове, на русском языке в поддержку белорусской, и они часто были намного более красноречивые и более убедительные в поддержку белорусской мовы. И этот закон был настолько важен, что там же писали и люди, например, которые там из Москвы, например, сказали, боже, как? Вот, да, то есть это была массовая поддержка и массовая готовность принять и на этой мове размовлять. То есть поэтому, возвращаясь к постановке вопроса, совершенно не согласна, что это была насильственная белорусизация и что нужно избежать там психологические травмы. Абсолютно нет. То есть это... 30 гадоў, якія прайшлі, на ваш погляд, яны все ж таки як паўплывалі на свядомасць насельніцтва, на магчымае ўспрыняццё, пашырэнне беларускай мовы? Ну, все мы знаем, что, к сожалению, после референдума был принят корректирующий закон, который корректировал закон об мовах, и была государственной, уже принята в качестве государственной русский. Дети, то есть не дети, родители получили иметь право выбирать язык обучения. Я считаю, что хутка, это нанесло... Ведаеце, што досыць хутка. Я выпісаў сабе лічбу навучання за 95-й навучальны год, з 95 на 96, ужо 62% дзетак вучыліся па-руску, а перад гэтым год было толькі
25%. Только Але, 20. калі дазволіце, я вернуся, у меня короткая реплика, 89-90 год. У 89-м годзе быў чарговы перапіс. Это быў ще Савецкі Саюз. І між іншым, тое, што вось падзеі, якія адбываліся пасля перабудовы 85-89, 4 гады, агульная атмасфера тагачасная паўплывала на вынікі перапісу. У 89-м годзе больш людзей назвалі роднай беларускую мову, чым у 79-м. Ну, там, можа быць, не вельмі істотная розніца, але лічбы былі большыя. Самыя высокія. Так, а што змянілася з 79 по 89? Школы беларускія адкрыліся? Не. Нічого не змянілася. Змянілася грамадская атмасфера, і вот про якую Алена рассказала, якая была... Я мог бы дополнить, бо мы уже в Верховном Совете у комиссии, нам потом шли это все листы, коли уже был принятый закон. Существовала комиссия Коли специальная, так, да. комиссия Нила Гилевича, и там так само мешки письма приходили, и Конечно. уже тут уже навод у большей ступени по-белорусски писали, люди старались, а там с помылками, или писали по-белорусски. І гэтых потым там ТБМ выдаваў брашуру, там яны самыя выбраныя, такія невялікую брашуру выдалі. Мы не просім, мы патрабуем, называецца. І сёння, калі на загаловах глянеш, здаецца дзіўным. А ў сапраўднасці было так. І адзін факт прывяду. Ну, ситуация скарги. Казали, что там бацькі скардзіліся, что перавялі школу на беларускую мову и так далее. Вось 93 год я быў намеснікам міністра тагачаснага Геннадзя Петроўскага там па нейкай справе, і я ў яго задаў пытанне. Ён кажа, 8 скаргаў за год было ў Мінску, 8 скаргаў, этим дзецям прыстроілі іх рускія школы, ніякіх праблем не было, бо ж рускія школы заставаліся. То есть ніякага там масавага выступу ці пратэсту, да, вот говорить про это. 8 на весь Мінск. Конечно, да. А у канцы 50-х годов быў прыняты закон про вольны выбор мовы навучання. Это значит, что, например, якая практика была, у нас, я ў тым ліку гэта заспеў. У школах, калі дзіцё хацела не вывучаць беларускую мову, бацькі павінны былі напісаць заяву, что дзіцё вучыцца ў школе рускамоўнай, гарадской, я не хочу вывучаць беларускую мову. І в Україні і в Україні так само. Ну, у Мінску эта практика была вельмі пашыранай, і спачатку ішлося про тое, што гэта будзе прызначана для спецыялістаў, якія прыехалі з Урала, для вайскоўцаў і так далей. Але пасля падцягнуліся да гэтага і беларусы, тому што, ну, чаму ж, это ж карысна. Для дитини легше. Для дзіцяці, ну, як... Менш нагрузка. Да. А навошта дзіцяці фізіку вывучаць, навошта там і атрымалася так, што беларуская мова не абавязковая. І вось гэты закон, ну, пасля там яшчэ былі, скажем, ну, увогуле спрыянне рускай мовы, даплаты выкладчыкам рускай мовы, якія працавалі ў нацыянальных так званых рэгіёнах. У любым выпадку, як бы зразумела, што вось у гэтым познім савецкім часе руская мова, программа коммунистичной партии была принята в 61-м з'езде. Там, по-моему, фигурувала русская мова. Я не пам'ятаю, якої якості вона там була названа. Ну, видать, мова міжнародних зносин. Міжнаціональна. Мова міжнаціональних зносин. Але сам факт, що у програмі Комуністичної партії Совєтського Союзу названа певна і конкретна мова, ну, якби особливих коментарів не потребує. І, звісно, по-розному відбувалося у різних республіках, у різних регіонах, тому що, ну, ось, наприклад, законодавство тільки, по-моєму, ось Кавказської республіки, колішнє у їх законодавство було лепшее. Ну, ось, скажем, ну, і коли говорити про ось такі супротив, там, 60-е, 70-е годы, ну, конечно, ён быў у нас, і, ну, але вось калега з Украіны то побач стаіць, конечно, ва Украіне гэта было асабліва адчувальна, калі, ну, так скажем, украінскія нацыяналісты, у добрым, нармальным значенні слова украінскія нацыяналісты, яны змагаліся за украінскую мову. У Беларусі гэта, ну, было як бы менш развіта, но я припомню... В прямому розумінні зі зброєю в руках. Спадар Левон, були адзінкі тих, хто виступав? От відомо ж, приклад, і Олеся Розанова, і в Гродні Браніслава Ржевського,
Ці гэта ўсё ж такі просто недаследаваны перыяд, этап, і мы не вельмі ведаем пра тое, што вот в Савецкім Саюзе беларусы ўсё ж такі пратэставалі супраць змяншэння ўжытку беларускай мовы. Разумееце, што палітыка камуністычнай партыі была накіравана на русіфікаванне эліт. Эліта будзе русіфікавана, насельніцтва падцягнецца. І в Беларусі яны найбольш паспяхова гэтым рабілі. Яны накіроўвалі на вучобу вот этих наших, а ў нас аграрнікі, спачатку партызаны кіравалі, потым аграрнікі кіравалі ў Беларусі. Іх абавязкова Акадэмія общественных наук пры ЦК КПСС. А там адкрытым тэкстам гаварылі, што мы не супраць там ваших мов, но это все адмірае, это история, это уже устарело, да? Их вучили. Я памятаю депутатов Верховного Совета, они все ходили в белорусские школы, амаль большасць этих аграрников. И покуль яны адчували, что вот над ими висит это КПСС Москва, за ими немагчыма было говорить. А апошні год працы нашего Верховного Совета у нас 2/3 выступало по-белоруску с трибуны. 2/3, чаму не больш, тому что у нас была эта ветеранская фракция, якая выключна была з прыезджых сфарміравана. Ну, яшчэ было некалькі там пэўнай уже таксама зрусіфікаваная публіка. Але калі мы ім сказали, вы ж успомніце, на якой мове вы ў школе вучыліся? Мы по-беларуску вучылі. Якая рэакцыя іх была? Яны гэта ўспрынялі, магчымасць выступаць па-беларуску, ўспрынялі з палёгкай, вось яна, нет, гэта быў уже такі выбар. Робім беларускую дзяржаву, трэба, значыць, беларуская мова. У нас вялікі плюс, які ніхто не знішчыць, які нам трэба вот зараз гаварыць пра гэта. Дзяржава беларуская, это не значит, что мы абавязкова все і ў кожнай сітуацыі павінны гаварыць па-беларуску. Так цяпер няма ў свеце нідзе. Але ведаць мову і шанаваць яе хаця б. Держава белорусская, мова белорусская. Ну, я просто хочу сказать, что белорусская держава возникла в значной ступени тому, что была белорусская мова. Мовная, так. Наша держава литературно-мовная караніма. Але мы зараз говорим про які період? Про 90-91 ці... Мы говорим про перелом 19-20 столетия. Нашанівства і БНР. Перапіс 897 года, і калі Васькарскі, наприклад, яго этнаграфічная карта, тады было паняцце такое у гэтым рэгіёне, што чалавек гаворыць на нейкай мове, значыць, ён належыць да такой жа нацыянальнасці. Ну і, дарэчы, калі гаварыць пра перапіс, ужо ішла гаворка ў рамках адной з перадач інтэрмарыума. Павел Церашковіч гаварыў пра перапіс 897 года, калі даволі значная колькасць людзей, і не толькі сялян, сказалі, што іхняя беларуская, што іх родная беларуская мова. А ці можам мы тут, Сперлін, я одну толькі заўвагу, ці можам мы тут казаць пра то, што, скажем, расійскія навукоўцы тагачасныя, вось калі мы говорим пра 19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя, хочучы ці не хочучы, але спрычыніліся менавіта да таго, што да акрэслівання вось гэтага арэала беларускамоўнага. То есть спрабуючы вывучаць ускраіны расійскай імперыі. Мне вельмі прыемна пачуць такое пытанне, мне вельмі рупіць на яго сказаць, таму што я не падтрымліваю такога ахвярніцкага дыскурсу у дачыненні да беларускай мовы. Ён спрэс у нас у падручніках ідзе, і па гісторыі, па гісторыі беларускай мовы, ахвярніцкага дыскурсу, калі ідзе гаворка, напрыклад, і пра гэта пішуць і замежнікі, напрыклад, з нашай падачы ці не з нашай падачы. Беларускую мову ў Расіі не лічылі самастойнай, а лічылі дыялектам рускай мовы. Вось гэта як бы наш канон, наш стандарт. Я якраз цяпер... Дык і украінскую. Секунду. Я якраз цяпер заканчиваю адзін дапаможнік па гісторыі мовазнаўства першай паловы 19 стагоддзя. У першай палове 19 стагоддзя расіяне не ведалі, што такое беларуская мова, што такое беларусы. Это была для іх экзотыка. І яны ще не мелі нацыянальнай уласнай свядомасці. Так капажно ім трэба было сказаць, беларуская мова — гэта частка... Гэта не змяняе таго факту, вось украінцы падлічылі, украінскія даследчыкі падлічылі, што за 400 гадоў, практычна 400 гадоў, 120 разоў забаранялася ў той ці іншай ступені там украінская мова. Я выпісаў сабе, гэта было ад 1622 года, там наказ царя Михаіла пра спаліць все... Кнігі з друкарень українських. Так, і там і Пётр I, і гэтак далей. Па-руску друкував, так. То бок, все ж таки, па-за вывучэннем
невядомага для іх рэгіёна. Палітыка дзяржаўная на той момант, я думаю, што і руская, і украінская, што тычыцца беларускай, украінская мова, розніца была невялікая. Невелик. Влада російська знайшла унікальний винахід боротьби із мовою. Коли забороняти суцільними заборонами постійно знаходили можливість і спротив був в українців, та й в білорусів певною мірою, то вони робили це нібито непомітно, наприклад, через правопис, через граматику і через словник. І так, українсько-російський словник 20-х років. Чота, по-русски взвод. Після розгрому українізації 30-ті роки русское взвод перекладається вже чота і взвод. І в 50-х роках русско-український словарь перекладається взвод русское українською мовою теж взвод. Чоти не стало. І так не стало тисяч слів в українській мові. А натомість з'явилися різні покручі, на кшталт таке, як у нас в українській мові є слово «підготовка». Воно у всіх словниках і до цього часу йде всупереч розвитку української мови, бо мало бути малинівка, гвинтівка, мало бути за розвитком підготівка. Але підготівка зараз коробить уже українця слух, ні такого немає. І от всунули ось таке якесь неймовірне, воно й не українське, воно й не російське, от насмішка над мовою. Це блискуче використовували росіяни от у цих... Добре, а скажіться, у білоруської мови, українська, ці українська, наприклад, так само, був коли-небудь цей золотий вік? Безперечно. Может быть, с белорусизацией красу с 1924-29 года? Это вот... Да, я думаю, что да, белорусизация так не был так, как бы, век, что непродолжительное было всего 5 лет таких интенсивного очень развития языка. Но язык получил огромную поддержку, то есть там шли процессы его развития, так скажем, финализации, завершения, унификации, да, интеллектуализации. То есть интеллектуализация, это значит, что на нем поддерживалось интенсивно, что вы писали, там, например, пьесы на белорусской мове, там, литература. И все это поддерживалось на массивном государственном уровне. Поэтому, да, конечно же, белорусизация закончилась трагически для белорусской интеллигенции, но в продолжении дискуссии я хочу сказать, что да, это не репрессии... столько белорусизация, сколько сгортывание этой белорусизации. Конечно, да, но большевики, там, советская власть, они расстреливали и уничтожали физически интеллигенцию, включая социальную деградацию, не потому, что там она, развивала мову, там, условно говоря, это тоже, да, но... Ведь пострадала и русская интеллигенция. То есть это было просто целеустремленное уничтожение интеллигенции, как, собственно говоря, класса, да, который не совсем как бы соответствует Тут я з вами не погоджуся. За користання русської мови нікого не розстріляли. Ні, я маю на так, я маю на увазі ось цей великий терор. Так, я розумію, ви просто не зовсім я розумію думку. Я може не зовсім коректно. Я може скажу знизу. Мой батько був зв'язкий хлопець, 26-й год, і на першиню зв'язки приїхав у Полоцк і здолів там поступити, правда, не без проблем, бо син середняка був, поступить у Полоцкий автотракторный техникум, где трактор «Фордзон» вывучали по-белоруску, был подручник написанный уже по-белоруску. Значит, але не в этом сутность. Як ён рассказываў, селянский хлопец. Ён приезжае ў город, як той дядька ў Вільню, у Якуба Коласа, для яго страшно. А тут ён чуе другое, шыльды по-беларуску. Значит, ён стаў хадзіць на паседжанне маладняка, сам пісаць нічого не ўмеў. Вот. Але ему было цікава. І ён убачыў шанец жыццёвы, што вот ён нармальны, ён не падаўляецца, ён нармальны чалавек, яго ўспрымаюць як нармальнага чалавека. Гэта быў сацыяльны аванс. Это не просто было, вот як часам пишут, что это была кампанія. Гэта просто быў дадзены шанец. І гэтыя людзі ўспрынялі это абсолютно нормально. Потым іх перапалохалі. Потым яны баяліся, як Олег Трусаў гаварыў, што калі ён перайшоў в жыцці на беларускую мову, то бабуля заплакала, кажа, «Тебе ж заб'юць». То есть настолько уже страх был загнаны. Але тады спрымалі это нормально, абсолютно нормально. Вот он приехал з вёскі в гэты Полоцк, і там нормально, калі ён не боится ў краме по-беларуску сказать, не боится там зайсці ў кинотеатр, все нормально.
Вот это нормальность, на жаль, вот 5 гадоў вона і працягнулася. Пераклады на беларускую мову разнастайнай замежнай літаратуры, любой тэхнічнай, там танкі, гінекалогія, тэхналогія металаў, там электратэхніка і так далей, і так далей. Што было? Хірургія, медыцынскія вельмі часопісы, яны былі на беларускай мове, ну, прынамсі, вот до 33 года, некаторыя там дажылі до 35, там до 37 и так далее. Ну и, коли говорить, еще раз вернуться до 20-х годов, ну, еще раз, белорусская литература. Что такое белорусская литература в 1920 году и что такое белорусская литература в 1930 году? Только 10 годов. Але часописы, проза, роман з'явився. И белорусская литература конца 20-х годов, такие прозаики, как там Зарецкий, например, Чорний, там Гарецкий, это зовсім нормальный литературный уровень. А навошта была большевикам вот эта белорусизація? Ну, Гульня з елітами? Ні, ну гэта Це вядома. можуть що- українці відповісти. Так, гэта вядома, што Але і білоруси також. гэта быў такі інструмент. Ну, гэта быў для бальшавікоў гэта быў інструмент прышчаплення камуністычнай ідэалогіі. Раз гэтыя людзі, ну это было тое самае ва ўсіх рэгіёнах, это ж было як агульная палітыка каранізацыі в Савецкім Саюзе, якая у нас была беларусізацыя, ва ўкраіне была украінізацыя. Што такое каранізацыя? Карэнным народам зрабіць аванс, гаварыць да іх, Даць можливість. даць магчымасць, і яны пероймуцца камуністычнай ідэалогіяй. Вось такі, як бы, ну, яны не чакалі, што будуць такія Я добрыя тут вынікі. кілька слів додам, що для чого було більшовикам погратися в білорусизацію, українізацію. У нас в Україні існує такий, як на рівні приказки, анекдоту, що більшовики, очевидно, не усвідомлювали, в що вони втягнулись, коли дали можливість погратися в українізацію в свої мови для підкорених народів. От. І потім вони, коли зрозуміли, що це таке є, що одним махом його це не можна припинити, то у нас ходила така і зараз така притча про те, що українізація затіяна з метою виявити всіх українців, щоб потім їх розстріляти легко. Тому що хто найвище себе проявляв, потім, відповідно, всі ці люди були 37, 38, 39 рік розстріляні. Цели вообще начала там политики коренизации, национализации на общесоюзном уровне, они были совершенно меркантильные, потому что большевики находились в такой довольно слабой позиции, и они хотели удержать власть. А как удержать? Сталин говорит, нету смычки между русскоговорящим пролетарием и крестьянином, который живет на окраине и который размовляет на мове, и он не обязательно, разумеется, это пролетарий. Что делать? Давайте тогда проталкивать, значит, советские идеи в национальном языке. И это было такое очень рациональное меркантильное зерно развития той же белорусизации, например, в нашей республике. А то, что за это время пятилетнее был создан совершенно уникальный корпус исследований, белорусская мова получила развитие, это такой уже, получаюсь, так скажу... Непожиданный эффект для большевиков. Ну, я бы, конечно, так не называла это, но как бы это вот случилось, поскольку начали эту политику, а привело вот это к развитию. Причем шло это вразрез немножко с представлением большевиков, потому что большевики сказали, да, хорошо, на национальной мове размовляйте, но содержание культуры должно быть социалистическое. А у нас по итогу получилось и национальная мова, и чисто культурное содержание. Это совершенно уникальный опыт. И тут, конечно, представления большевиков разошлись. Они, наверное, не представляли. Ну, и эта белорусизация была, конечно, насильно закончена в 1929 году у нас, потому что Сталин сказал, что хватит все, большой перелом, начинаем путь форсированный к коммунистическому, социалистическому развитию. Я все-таки думаю, що золотий вік для русинів, білорусів, для русинів, українців почався не з українізації, не з білорусизації у 20-х роках, хоч то було піднесення очевидне. А це золотий вік 16-17 століття, тому що русини українці, русини білоруси розвивалися в річищі всіх тенденцій, у яких розвивалися народи Європи на той час, це і чехи, це і поляки. І ці реформаційні хвилі докотилися, відповідно, вже всередині 16 століття
Ну, а славетний білорус Скорина, оскільки був вже в цей час в Європі, він це вже усвідомив, розумів на початку 16 століття, що Слово Боже вже треба, щоб русини мали можливість сприймати, читати мовою руською. Так от, в дивовижному геополітичному утворенні опинилися русини 14, 15, 16 століття, де це утворення, завоювавши величезні терени, Вільно, Полоцьк, Київ, Братслав, Луцьк, ну, неймовірно великі терени, вся Білорусь і більша частина України. Але рівень нашої мови на той час, мови руської, яку кожен грамотний русин-білорус, кожен грамотний русин-українець, шляхтич знав і віддавав своїх дітей до школи. Ця мова була не виштовхана, і не поборена, і не заборонена, а ця мова була проголошена офіційному. Читаємо Литовський статут, де чорним по білому написано, а писар має писати ніякими іншими словами і літери, а тільки по-русски, тільки русскими. Тобто, Але все ж таки, це була старобілоруська мова? ну, тут, коли ми всі на той час мешканці Великого князівства Литовського, які входили русини-білоруси, русини-українці, її називали діалект домашній, проста мова, руська мова. Тоді терміну білоруська мова і українська мова зрозуміло не було. І я так собі думаю, що 14-15 століття не особливо відбувалося розрізнення між русинами-білорусами і русинами-українцями, які входили Мова на початках. літературна, це була, по сутності, На початках. письмова мова. А вже від другої половини 16-го починаються такі протиставляння, і вже ми їх знаходимо в письменах. Ну, дивіться, пан Воберинда, пишучи словник, його ж ніхто не змусував, наприклад, до гасла півень, петух, написати, що по-руську когут, по-чеськи пітель, по-волинськи півень, по-литовську петух. От уже протиставив, він 4 знайшов таких середовища і, відповідно, виділив, виокремив, що знав десь там чеську і написав про це, виділяв вже 1627 рік по-литовську петух, по-волинськи півень. От уже відбувалося таке протиставлення. Тобто десь уже кінець 16-го, початки 17 століття, очевидно, в мовному плані відбулось розуміння, усвідомлення, що є русин-білорус і є русин-українець. Ну і вже можемо ми в тексті, дивіться, білорус, який, ну так як і зараз, люди кохали, люди любили, люди захоплювалися. І ми собі уявляємо, що 16 століття там, ну, це було таке от сіре дуже життя. Ні, вони читали любовні романи. От Тріщан і Ізольда. Знаменитий неймовірний твір, де білорус взяв і, очевидно, переписував і ввів такі слова, ну тут не двозначно, на овий гук, в сустречу, на землі гетой. А ми маємо зернинка по зернинці визбирувати із церковнослов'янської величезної спадщини ось таких от Євангелій, які я хочу тут якраз і продемонструвати. Це святиня, яка якраз належить 3 народам. Українці її на замовлення, очевидно, білорусів, священників в кінці 13 століття переписали, скопіювали. 5 століть воно зберігалося в Лавришівському монастирі, а на сьогодні воно для українців, білорусів його зберігають поляки, і ми їм за це вдячні у Кракові, у бібліотеці музею Чарторийських. Текст написаний, це тут найбільше українських розмовних особливостей в перекладному цьому тексті, але 14 покрайніх записів, чим дуже цінне це є 14 покрайніх записів, от починаючи вже з першої сторінки, всі свідчать про те, що, ось, навколо архістратига Михаїла, свідчать про те, що вони писані вже в Лавришеві. Тобто від другої половини 14 століття ось зразки того, що ці письмена писалися рукою білоруса, очевидно, тут. В чому і цінність таких книг. Калі паспрабаваць ацэніць, што нанесла большую шкоду в нашым выпадку беларускай мове? Паланізацыя, русіфікацыя ці савітызацыя? Хто з вас готовий? Я одну репліку сказав би, що для сьогодення, я думаю, найбільше шкоди завдав закон про визнання російської мови як другої державної.
І відповідно від цього білорусам, поки це не буде усунуто, питання відродження білоруської мови надзвичайно примарне. Я Відповідь. абсолютно согласна с этим, поскольку если вот я занимаюсь советизацией, советским периодом, да, конечно, можно сказать, что уничтожались интеллигенции, там, так ее там в это самое из public discourse, то есть как бы ее так потихонечку вытесняли, но все-таки я считаю, что принятие закона о втором языке, это вот сломало так Удар, хребет, так який скажем, зламало хребет. растущему вот этому ростку белорусской мовы. И поэтому, вот, наверное, сейчас я бы сосредоточила вот этот фокус, что на втором языке, на законе, который вот нанес урон, который, я считаю, что мы упустили время, и это просто непоправимая ошибка. Калі ішла гаворка пра заканадаўства канца 80-х, пачатку 90-х гадоў, гэта была перспектыўная палітыка, арыентаваная на аванс вось гэтым мовам, на дапамогу ім, падтрымку, на як садоўнік абрабляе там расліну ці дрэва і так далей. Причому руская мова тады, по великим рахунку, її якби, значення не приміншалося, і вона заставалася і признавалася мовою міжнаціональних зносин. Тобто ніхто не забараняв нікому розмовляти поміж собою по-білоруськи. Ну, рэч у тым, што ўвогуле заканадаўства гэта датычыцца толькі афіцыйных сітуацый, афіцыйных персон і так далей. У прыватным жыцці ніхто нікому не можа забараніць Так, як і в нашому гаварыць законі. на любой мове, на любой варыянце суржыка, ці трасянкі, ці там польскай, ці рускай. Я як памятаю, Нема- якую канцэпцыю прытрымлівалася, вот, калі мы прыйшлі ў Верховны Савет, а Міністэрства адукацыі узначальваў светлой памяти Михась Демчук, и он говорил, наша мета такая, у нас расклад насельніцтва 80% белорусы, там 9 там русские, там остатние, как у нас структура по адукации была такая. Это не значит, что каждый белорус ідзе в белорусскую, каждый русский обовязково в русскую. Але в сумме школы вот повинны были размерковаться по Беларуси вот такий подход. И это можно было обґрунтовать тогда, и не было проблем. И тому вот люди и приняли, тому яны не протестовали супраць этого. Теперь же, на жаль, выросло целое поколение больш прагматычных молодых людей. Теперь вот апытанні сацыялагічныя, напэўна, вы знаёмы, што для моладзі мова меншую каштоўнасць уяўляе в сярэднім, чым для старэйшага пакалення. Бо старэйшыя хоть не ведалі, но яны зналі, это ж беларуская мова, это ж я, это наша, это вот родная. Для моладзі такое паняцце ўвогуле, як родная мова, ну, не сакрэт касмапалітызацыі, ідзе свету, глобалізацыя, так? І гэта ускладняе вот это адраджэнне в параўнанні з пачаткам 90-х гадоў. Господар Павло, а я ще хотів... Тільки коротко попрошу. Тільки цей закон і, відповідно, визнання другої мови як державної – це сприйняття Білорусі світом. Коли президент іншої країни посилає посла, він не обов'язково, посол має вивчати білоруську мову. Коли в Україну обов'язково, бо тут одна державна мова. Коли в Литву обов'язково, бо одна державна мова. І, відповідно, коли якісь маркування товарів іде, в стосунках економічних на Білорусь, не обов'язково треба маркувати їх білоруською мовою для читання, бо є інша. Тобто сприйняття закон не дає можливості світу сприймати Білорусь як оригінальну білоруськомовну країну. Оце величезний удар. Дякую велізарне вам усім за удзел в програмі. Може бути, ми не стільки не змогли оцінити і порозмовляти про весь гістаричний шлях наших моваў, але прынамсі тое, што гэта з'ява, што гэта сапраўды важна. Все ж таки мы паспрабавалі, пастараліся, імкнуліся гэта давесці. Віктор Моисеенко, Сергей Запруцкі, Алена Маркова і Лявон Баршэўскі былі сёння гасцьмі гістарычных дэбатаў «Інтэрмарыум». Нагадаю толькі, што нас глядзець можна таксама і на Ютубе, на канале «Белсат Гісторыя». Заставайцеся на Белсаце. Павел Мажейка. Убачимся. Вы совсем не со школы. Это все только роли. Под учителя каждый. У меня тут косил белорусские классы. Не нужны нашей школе. Я где надо узнал, я где надо спросил.